Ось, дорогие браты и сестры, ось так выглядае малады лопух першага года жыцця. Пакуль яго лісты яшчэ маладыя, яны не горкія. Горыч з'яўляецца ўжо такіх больш мацёрых цвёрдых лістоў. Зараз яго лісты якраз такі не горкі, і сок з іх у цэлым, хутчэй за ўсё, гарчыць не будзе. Таксама, у прынцыпе, паколькі гэта лапух першага года жыцця, то можна з яго браць ужо і корань. Толькі, паколькі зараз сярэдзіна ліпеня, гэты корань яшчэ маленькі. У жніўні і тым больш у верасні ён ужо стане больш буйным, яшчэ падрасце, і тады з яго будзе біямасы больш. Але калі ёсць неабходнасць узяць корань прямо зараз, то ў прынцыпе ось з такіх першагадовых лопухаў у яго ўжо можна браць. Але з коранем лепш, канешне, пачакаць да восені. Калі ж у нас гэта ўжо стары лопух, і там у яго стрэлка ўжо ёсць рыпей, адтуль ужо корань, я нагадваю, браць нельга. Але гэта якраз вось першагодак. Ну а калі вы хочаце даведацца больш пра беларускія зёлкі, то стаўце лайк, падпісвайцеся на канал і пішыце ў каментарах, пра якія менавіта расліны вы хацелі б даведацца ў наступных роліках.